Вітаю, дороженькі глядачі! Сьогодні я знову хочу вернутися до громадського транспорту города Святогорська, що у Гомельській області, Республіки Білорусь. У минулих відео я оповідав про сам город, його будовлю і саме головне про з'явлення у їм транспортного складу, так само і громадського. Розмова тут йшла і про теперішні городські автобусні маршрути номер 1, де його додатковий номер 1А, і так само поїздка по обох маршрутах. У цьому відео я хочу протягнути оповідання про рух громадського транспорту города по їх маршрутам і так само їх розклад. І сьогодні розмова пойде про автобусний маршрут номер 2 і його додаткові рейси. Ми починаємо. Спочатку хочу сказати від себе, що автобусний маршрут номер 2 з'являється одним з самих різностайних маршрутів города, який не одночі міняв свої початкові та кінцяткові припинки. Основним двойка запомнилася жихарам маршрутом від промислової зони, припинка Хімбалакно, і кінцевим припиночним пунктом посілок Нафтовиков. За опошні 10 років по цьому маршруту не одночі проходили змінення, і автобус їздив або по іншій вулиці, або приїжджав на інший кінцевий припиночний пункт. Зв'язано це було по многих причинах. Вирішення в експериментах руху маршрута автобусним парком номер 5, ремонтна і інша праця на дорогах у городі, запотребованість автобусного маршруту для особ у усталюваних годинах. Гэта і іншыя причини можна віднести до створення додаткових рейсів маршруту номер 2, і гэта 2А, 2Б і 2В. До речі, у сакавіку 2026 года автобусний парк пропонував ідею створення автобусного маршруту номер 2П, який працює і по сьогоднішній час. А тепер немного по їх руху. Ідемо спочатку з маршрута номер 2. Автобусний маршрут номер 2 в Світлогорську йде в основному напрямку з промислової зони. І таких припинків як витворче об'єднання Хімбалакно і завод перифільних текстильних ниток. Кінцевим припиночним пунктом маршруту номер 2 з'являється посілок Нафтовиков. Жиковський внутрішній городський посілок побудований у 60-х років минулого століття по забудові 2, 3 і 1-поверхових домов. А у усталюваний час маршрут номер 2 так само йде і у інший кінцевий припиночний пункт. З початкового припинка Хімбалакно, і гэта вулиця Привокзальна. До речі, кінцевий припиночний пункт автобуса номер 4. Тут я можу сказати, чому так зроблено, але гэта тільки особисте міркування. Автобус їде праз 3-й мікрорайон Молодіжний, у яким знаходиться путепровод праз чыгуначныя шляхи, недалеко від станції Світлогорськ на Березіні. Перші дефекти у праці путепроводу знайшли ще у 2014 році. У 2017 був зачинен шлях грузових, тяжких машин, а після автобусів. У 2020 році мост був зачинений цілком для проїзду усіх транспортних сродків. Тому некоторі автобусні маршрути змінили свій рух. Об'їзд був по вулиці Привокзальна. У 2023 році путепровод був учинений для проїзду усіх транспортних сродків, і рух автобуса номер 2 потім повернувся на старий шлях. Але люди 5 років їздили праз Привокзальну вулицю, і тим, хто жив у цьому районі, було зручніше їхати на працю у промзону, або у центр города, або назад. Таким чином, припиночний пункт став на некоторий час кінцевим пунктом, включаючи сюди автобусний маршрут номер 2. Після відчинення автопарк оставив некоторі маршрути по тому, як вони їздили після зачинення, але все одно повернув автобусний маршрут номер 2 на старий шлях. Але двойка часом все одно їде до кінцевого припиночного пункту Привокзальне, але гэта відбувається тільки у вихідні дні, і тільки о 23:25 з початкового припинка Хімбалакно. І тут у другого маршруту починається цікавий момент, об яким я хочу поговорити криху пізніше. Рух основного маршруту номер 2. Автобус номер 2 починає виїзд з витворчого об'єднання Хімбалакно і виїжджає з вулиці Заводської, їде праз вулицю Свердлова, де робить змінення на припинках. Домобудовничий комбінат, керування механізації і спеціальних робот номер 113, автосервіс, станція Дрес, автостанція. Далі протягує свій шлях у мікрорайоні Шатілки, доїжджає до вулиці Мірошниченки, їде у центр города на центральну площу. І тут починається цікавий момент. Гэта скрижування з'являється розгалінування з більшою кількістю маршрутів. І у гэтым напрамку двойка поворачиває на вулицю 50 год Костричника і спиняється на припинку гостиниця. Ад яе ён протягує рух по вулиці і спиняється на припинках центральна бібліотека, картинна галерея. Затем автобус поворачиває направо на вулицю Свердлова. На скрижуванні поміж вулицею Калініна їде прямо, спиняється на припинку вулиця Свердлова. От припинку автобус протягує рух праз вулицю. Затим робить поворот і трапляє на самий великий мікрорайон города, номер 3, з назвою Молодіжний. Робить спинення на припинку Гандльовий центр. Проїжджає уздовж по вулиці Луначарського і трапляє на припинок Індустріальний коледж. Далі маршрут проходить праз вулицю Шишейна, де автобус робить спинення на припинку легкоатлетичний манеж. Напрямок іде праз той самий очинений путепровод, і автобус трапляє на чыгуначный мост. Поворачиває направо по вулиці Авіаційній. Це перший припинок – завод зварочних електродів. Після автобус приїжджає на Привокзальну площу. Робить припинок і їде на вулицю Паризьку. Там він доїжджає уже до кінцевого припиночного пункту посілок Нафтовиков.
І гэта быў рух аўтобуснага гарадскога маршруту нумар 2. Фота раскладу з канцавога і пачатковага прыпынка аўтобуса вы можете бачыць на экранах. Хочу дапоўніць. У Беларусі ёсць мабільнае прыкладанне, якім багата карыстуецца шмат беларусаў, альбо схожае прыкладанне, як, напрыклад, вось гэтае Транспартбай. Але адкажу ад сябе, што часам аўтобусны расклад яно выдае неправільна. І таксама іншыя схожыя транспартныя прыкладанні могуць выдаваць памылкі ў раскладзе, але іх таксама нельга абразваць. Мне, напрыклад, прыкладанне Транспартбай дапамагло шмат разоў. Мая парада да беларусаў і гасцей нашай краіны. Болей вяртайцеся на рэальны расклад, які знаходзіцца на прыпынках. Так, аўтобусы багата затрымліваюцца, багата не прыходзіць зусім. Але прыкладанні таксама могуць рабіць памылкі. І калі вам трэба паспець на свой аўтобус, зрабіце фотаздымак раскладу і не забывайце раней выходзіць. Так меней шансаў прапусціць свой аўтобус, і вы паспееце ў час. Далей пойдзе размова пра аўтобусны маршрут нумар 2А. Як я казаў у сваіх мінулых відэа, літары, якія пішуцца побач з лічбамі ў некаторых гарадскіх ці іншых маршрутах, азначаюць тып рэгулярнага паведамлення. Часта іх дадаюць да нумару маршрута для фармавання пасажыраў пра асаблівасці руху. Гэтыя літары азначаюць, што маршрут з'яўляецца дадатковым або скарочаным у адносінах ад асноўнага. Дарэчы, каб было проста адрозніваць гэтыя літары, я можу прывесці прыклад. Аўтобус 2А адпраўляецца з пачатковага прыпынку аўтастанцыя. Літара А ставіцца як адзначэнне пачатковага прыпынку. Тут схема руху маршруту вельмі схожа, як і ў асноўнага, але іх аддзяляе толькі пачатковы прыпынак. Як я казаў, аўтобус адпраўляецца ад аўтастанцыі, і яго шлях працягваецца па маршруце нумар 2, па такому самому руху да канцавога прыпынка пасёлак нафтавікоў. І пасля з усімі прыпынкамі ён вяртаецца на аўтастанцыю. Маршрут нумар 2Б. Чаму менавіта літара Б? Тут таксама адкажу больш ад сябе, таму што інфармацыі ў адкрытых доступах не так багата. Аўтобус пачынае свой шлях, як і асноўны нумар 2 з прыпынка Хімвалакно. Толькі ў яго змяняецца канцавы прыпыначны пункт. І гэта вуліца Богдановича, якая знаходзіцца ў суседнім ад пасёлка нафтавікоў, цяперашнім раёне прыватных забудоў стары аэрадром. Назва ідзе ад мінулага Шацілаўскага, а потым Светлагорскага аэрадрома, які знаходзіўся на месцы гэтага раёна. Доўгі час сюды не хадзіў грамадскі транспарт горада. Калі мясцовым жыхарам трэба было ехаць у цэнтр горада ці ў яго ўсходнюю прамысловую зону, знаходзіўся прыпынак пасёлак нафтавікоў, да якога ісці ад самых паўднёвых і далёкіх вуліц прыкладна хвілін 15-20 ці болей. Прыкладна ў 2016 годзе на гарадскія аўтобусныя маршруты выйшлі два новых дадатковых рэйса – 2Б і 12Б. Пачці ў самым цэнтры старога аэрадрома на адной з яго галоўных вуліц заснаваўся аўтобусны прыпынак, назва якога створана па назве вуліцы ў гонар беларускага паэта і пісьменніка. І вось прайшло болей 10 гадоў. Аўтобусныя маршруты існуюць і зараз. Стварэнне новага руху аўтобусаў і таксама будова прыпынку ў захаднай частцы горада абумоўлена запатрабаванасцю для мясцовых жыхароў, а таксама атрыманне большага прыбытку для аўтобуснага парку. Стары аэрадром з'яўляецца не самым вялікім раёнам горада, але ён таксама карыстаецца многімі жыхарамі Светлагорска. Тут знаходзіцца шмат населеных прыватных дамоў, прыкладна 3-5 чалавек на сям'ю. Таксама тут знаходзяцца некаторыя дзяржаўныя прадпрыемствы, якімі карыстуюцца асобы з іншых раёнаў горада. Гэтыя даведкі могуць скласціся як сэнс у стварэнні новых маршрутаў, хоць і дадатковых ад асноўных ужо дзейных рэйсаў. Дарэчы, адзін цікавы факт. Аўтобусы ідуць толькі ў адну старану. У сэнсе, што аўтобусны рух ідзе праз вуліцу Прыпяцкая, дзе на прыпынку аўтобус робіць спыненне, далей аўтобус паварачвае праз два скрыжаванні налева, на вуліцу Бабруйскую, де пасля праезду прыкладна метраў 50 зноў паварачвае налева і прыбывае на канцавы вуліца Богдановича. Пасля аўтобус адпраўляецца з прыпынку. Назад ён не выконвае разгортванне, а едзе прама па вуліцы Богдановича. Затым трапляе на вуліцу Задорожную, дзе паварачвае направа, праязджае прыкладна метраў 30 і пасля паварачвае налева па вуліцы Гастэлы і трапляе на вуліцу Парыскую, па якой ён прыбывае на наступны прыпыначны пункт пасёлак нафтавікоў. Адкуль пачынае ехаць ужо ў ўсходнюю частку горада, выконвае спыненне на прыпынках па маршруце і даязджае да канцавога Хімвалакно. Аўтобус 2В. Аўтобус 2В – гэта ўкарочаны рэйс да маршрута 2Б, які было ў складзе з маршрутамі 2 і 2А. Толькі гэты маршрут пачынае свой рух з аўтастанцыі, адкуль ён едзе на канцавы вуліца Богдановича і пасля з усімі прыпынкамі вяртаецца на аўтастанцыю. Рух вячэрняга аўтобуснага маршруту нумар 2. А цяпер я хочу вярнуцца да апавядання пра рух аўтобуснага маршруту нумар 2, які праязджае толькі ноччу і толькі па выхадным дням. Напрамак маршрута ідзе з пачатковага прыпынка Хімвалакно. І ў асноўным напрамку двойка едзе адразу на паварот з выезда з вуліцы Завадской у напрамак вуліцы Свярлова. Але гэты маршрут працягвае рух па прамой уздоўж прыпынка завод пераэфільных тэкстыльных нітак, або, карацей кажучы, ЗПТН. І там ён выконвае прыпынак. Калі вам цікава, я зрабіў на гэтую тэму відэа. Адразу з невялікай паездкай. Тут будзе болей зразумела, аб чым ідзе размова.
І після припинка ЗПТН автобус виїжджає на вулицю Свердлова і протягує свій рух так само, як і основний маршрут автобуса номер 2. І сенс гэтага маршруту починається після припинка легкоатлетичний манеж. Як ми ведаем, двойка едзе праз чыгуначны мост, дзе даязджае да вакзалу, а пасля прыязджае на канцавы прыпынак пасёлак нафтавікоў. А гэты маршрут паварачвае на вуліцу Азалава, затым выязджае на вуліцу Прывакзальная, дзе трапляе на канцавы прыпыначны пункт вуліца Прывакзальная. Але менавіта вуліца Прывакзальная з'яўляецца прадапошнім прыпынкам. Зараз вы зразумееце чаму. І наступны прыпынак, вакзал, мікрараён 3, з'яўляецца канцавым прыпыначным пунктам. Далей размову слухайце на гэта відэа з месца падзей. Вітаю, дороженькі глядачі. Зараз я знаходжусь на припинку вокзал, мікрараён 3. Гэта наступны прыпыначны пункт ад Прывакзальнай. Там, дзе лічыцца гэта у том напрамку. Прыкладна 10 кіламетр, ну, можа меней, не ведаю. Вось наступны прыпыначны пункт. І ён знаходзіцца ось тут. Там, напэўна, ну, цемра, так. Не убачыце, там такі, як бы, чыгуначны мост, вось такая, як бы, лезвіца, ўжо, напэўна, бачна. Вось, чыгуначнага моста таго, на пераход на станцыю Ставорскай Бярэзіны, там, на самы вакзал. Вось, зараз я тут, і кіроўца давёз нас сюды. Вось, я проста прачытаў, што аўтобус нумар 2 мае два напрамкі, канцавую прывакзальную, дзе нікога не застаецца з асоб, так, і яны выходзяць там, і проста кіроўца едзе прама, як бы мінуе гэты прыпыначны пункт. Але там засталася адна жанчына, мне пашанцавала, што я прыйшоў і засняў гэты добры момант, так, калі там хтось быў. І мне вельмі пашанцавала, што мы праехалі яшчэ адзін прыпыначны пункт. Вось зараз мы знаходзімся вось тут. Прыпынак вакзал мікрараён 3 тут. На вуліцы Свердлова. Там вось вуліца Прывакзальная, так, там далей будзе такое, як бы, кольца паміж вуліцамі Петрыкава і Свердлова. Петрыкава туды напрамак на 6-й мікрараён, там будзе далей ісці, туды прама. А ось направо туды вуліца Свердлова. О, дарэчы, аўтобус едзе, МАЗ-303, новы такі зялёненькі. Вось, побач тут яшчэ стаіць дом такі ружавы белы, 9павярховы. Ось, я тут не ведаю, які дом, ну, точны нумар. Просто было ў Славурску перапіс адрасоў, ну, перайменаванне такое, так. І таму, напэўна, гэта 63А, але я точно не ведаю. 11-й аўтобус. Едзе на агросервіс.
Все, всім доброго вечора, доброго вам настрою, поспіхових справ, ну і хто їсть, тоді приємно. Смачно їсть. І гэта было апошняе апавяданне пра аўтобусныя маршруты, дзе ёсць лічба 2. Пра аўтобусны маршрут 2П хочу павесці ў наступным відэа, каб гэтае відэа не выйшла вельмі доўгім. Буду вельмі ўдзячны вашай падабайкай і падпісачкай на канал. Добрага вам настрою і паспяховых спраў. Да сустрэчы!